Дарагія слухачы, я працягваю чытаць вам новыя аповеды з будучага 4-го выдання маёй кнігі «Імёны свабоды». Сённяшніх герояў лучыць тое, што яны бралі ўдзел у вызвольным паўстанні Кастуся Каліноўскага, з якога пачалася барацьба за незалежнасць Беларусі. Зыгмунд Серакоўскі. Будучы герой вызвольнага паўстання Каліноўскага, вучыўся ў Пецярбургскім універсітэце. За ўдзел у нелегальных суполках і спробы ў час вясны народаў 1848 году накіравацца в Аўстрыю, ён трапіў на вока жандарам. Юнака выслалі салдатам-шарагоўцам у далёкі Арэнбургскі край. Там Зыгмунд пасябраваў з Тарасам Шаўчэнкам, што таксама апрануў салдацкі шынель не па сваёй волі. Праз 8 гадоў Зыгмунту Серакоўскаму удалося вярнуцца ў Пецярбург. Ён бліскуча адвучыўся в акадэміі генеральнага штабу і служыў у вайсковым міністэрстве. Зыгмунд, лічыла начальства, раскаяўся ў памылках юнацтва. Яно і не падазравала, што афіцэр, якому давалі адказныя заданні і пасылалі ў замежныя камандзіроўкі, вядзе падрыхтоўку да збройнага змагання за свабоду. У час паездак у еўрапейскія краіны ён сустракаўся з расійскімі рэвалюцыянерамі-эмігрантамі Александрам Герцанам і Мікалаем Агаровым, з Джузепе Гарыбальдзі. У нелегальную арганізацыю, створаную і ўзначаленую Серакоўскім у Пецярбурзе, уваходзілі браты Віктар і Канстанцін Каліноўскія. Калі на радзіме разгарэлася барацьба з каланізатарамі, без 5 хвілінаў палкоўнік Серакоўскі пакінуў службу і прыехаў у Вільню. Ён камандаваў збройнымі сіламі на Ковеншчыне. Пад свае сцягі Зыгмунд хутка сабраў 5000 ваяроў, у тым ліку шмат простых вяскоўцаў. Апрача касінераў, пад рукой Серакоўска быў аддзел з 500 цапавікоў, селянаў, узброеных цапамі. Каля мястэчка Біржы інсургенты пацярпелі цяжкую паразу. Паранены ў грудзіны вылёт Серакоўскі трапіў у палон. Віленская моладзь склала план нападу на турэмны шпіталь і вызвалення героя. Калі Зыгмунту перадалі ліст пра гэта, ён не пагадзіўся, бо ведаў, генерал-губернатар Мурав'ёў-вешальнік, каб адпомсціць, учыніць у Вільні крывавую расправу, якая забярэ дзясяткі жыццяў. На допытах Зыгмунд, незважаючы на пакуты ад ранаў і 3 аперацыі, адмовіўся даваць паказанні на паплечнікаў. Мурав'ёў загадаў правесці ваенна-палявы суд проста вакол ложка нямоглага целам, але магутнага духам паўстанцкага камандзіра. Суддзі пастанавілі, асабліва небяспечнага мяцежніка расстраляць. Вешальнік, паводле сваёй звярынай завядзёнкі, замяніў расстрэл на павешанне. У адным з апошніх лістоў на волю Серакоўскі пісаў: «І стоячы пад шыбеніцай, буду пратэставаць супроць барбарскага беспраўя, што прынесла маскоўская ўлада маёй дарагой айчыне». На Віленскім Лукійскім пляцы, дзе пазней расійская петля абарвала жыццё і Каліноўскага, нашыя героі ушанаваныя мемарыяльнымі плітой і крыжам. Калі б не прыйшоў туды, заўсёды ўбачыш кветкі і бел-чырвона-белыя сцяжкі ды стужкі. У лістападзе 2019 Серакоўскі разам з Каліноўскім ды іншымі 18 паўстанцамі быў урачыста перапахаваны на віленскіх могілках Росы. Зыгмунд Мінейка.
З біяграфіі гэтага чалавека мог бы нарадзіцца добры тузін гістарычных раманаў. Адзін з іх я пачаў бы з таго, як вучань 4-й клясы Віленскай гімназіі Зыгмунд Мінейка пасля цырымоніі прысягі імператару Александру II пад сакрэтам паведаміў сябрам, што паставіў на падпісным аркушы прыдуманае прозвішча і такім чынам лічыць сябе незвязаным ніякімі абавязкамі. Юнак стаў студэнтам адной з самых прэстыжных навучальных установаў імперыі – Акадэміі генеральнага штабу і павінен быў атрымаць дыплом вайсковага інжынера, але хутка далучыўся да вызвольнага руху. У жніўні 1861 агент 3-е аддзялення даносіў начальству, што кадет Сігізмунд Мінейка ходзіць переадзет крестьянинам і разносіць сачынённую некім Марцінкевічем на народном языке гутарку старого деда, где в стихах представлены судьбы Литвы и все притеснения приписаны российскому правительству. У выніку назіральнасці жандарскага шпега недабранадзейны юнак мусіў тэрмінова сесці ў паштовую карету, каб урэшце апынуцца ў Генуі. Там Джузеппе Гарибальди адчыніў тады вайсковую школу для моладзі з былой Рэчы Паспалітай. У 1863 Мінейка, паўстанскі начальнік ашмянскага павету, трапляе ў рукі расійскіх карнікаў і выслухоўвае смяротны прысуд. Але прага мурав'ёва-вешальніка да грошай такая бязмежная, што Зыгмунтавай маці шанцуе выкупіць сынава жыццё за 9000 рублёў. Наперадзе 12 гадоў катаргі ў нерчынскіх капальнях. Аднак пакутны шлях недаўняга камандзіра інсургентаў Сібір дае гістарычнаму раманісту новы паварот сюжэту. На этапе Зыгмунд бярэ імя падобнага да яго памерлага таварыша, што засуджаны толькі на пасяленне. Паведаміўшы канвою пра ўласную смерць, ён застаецца ў Томску і адчыняе там прыбытковую шапачную майстэрню. Праз нейкі час пад выглядам сібірскага купца Зыгмунд ужо запісваецца на прыём да самога пецярбургскага генерал-губернатара і атрымлівае з яго рук замежны пашпарт. У Парыжы ён паспяхова заканчвае акадэмію генштабу. Але Мінейкам не надта задаволеныя. Былы беларускі паўстанец лічыць, што не мае маральнага права служыць у замежным легіёне, які ваюе в Альжыры. Другой радзімаю становіцца для яго Грэцыя. Славу прыносіць Мінейку не толькі шматлікія праекты дарог і мастоў, але і археалагічныя экспедыцыі. Адна з іх завяршаецца сенсацыйным адкрыццём згаданага Сакратам храму Зэўса ў Дадоне. Зыгмунд рэстаўраваў легендарны мармуровы стадыён в Афінах, сімвал адроджаных алімпійскіх гульняў. Грэцкі парламент надаў нашаму суайчынніку званне ганаровага грамадзяніна гэтай краіны. Ягоны ўнук Андрэас Папандрэу двойчы быў прэм'ер-міністрам Грэцыі. Згадайце гэта, калі будзеце ўздымацца на афінскі акропаль. Людвік Звяздоўскі. Віленскі генерал-губернатар Назімаў любіў ставіць капітана расійскага генеральнага штабу Людвіка Звяздоўскага ў прыклад іншым падначаленым. Царскі вельможа і ў страшным сне не мог прысніць, што ягоны ад'ютант, гэты бліскучы, рэспектабельны афіцэр з шырокімі знаёмствамі, які ўдзень старанна працаваў у кіраўніцтве Віленскай вайсковай акругі, вечарамі на канспірацыйных кватэрах займаўся падрыхтоўкай узброенай барацьбы супроць расійскіх каланізатараў. Да лета 1862 менавіта Людвік ачольваў літоўскі камітэт падрыхтоўкі паўстання. Калі на стол генерал-губернатару паклалі данесення пра падазроныя сувязі ад'ютанта, той не даў веры і з шкадаваннем перавёў улюбёнца ў Маскву. Між тым,
у шэрагу сумнеўных знаёмых Звяздоўскага у жандарскіх паперах згадваўся нейкі Вікенцій Канстантзін Каліноўскі. Далей след героя губляўся, хоць якраз да яго перайшло кіраўніцтва літоўскім камітэтам. Дакументы сведчаць не толькі пра частыя спрэчкі двух патрыётаў, але і пра іх ідэйную блізкасць. Абодва былі прыхільнікамі не аднаўлення Рэчы Паспалітай, а самавызначення яе народаў. Увесну 1863 Звяздоўскі таемна вярнуўся ў Беларусь і стаў на чале паўстання ў Магілёўскім воеводстве. У шынялі афіцэра царскага генштабу Звяздоўскі наперадзе падначаленых на кані заязджаў у кожную сустрэтую па дарозе вёску і склікаў жыхароў на агульны сход. Вяскоўцам абяцалася ўся зямля без выкупу павіннасцяў, скасаванне рэкруцкіх набораў і свабода веры. Шмат хто па-ранейшаму таемна заставаўся тады прыхільнікам здратаванай каланізатарамі вуніі. Пад канспірацыйным імем «Тапор» ён асабіста кіраваў адной з найбольш удалых акцый інсургентаў 1863 захопам павятовага гораду Горы-Горкі. Людвіка натхняла ідэя зрабіць паўстанне народным і перанесці яго на тэрыторыю Расіі. Аднак узяцце горак было першым і апошнім поспехам аддзелу Звяздоўскага. Суседні Смаленшчыны яшчэ ляцелі ў Пецербург панічныя тэлеграмы аб прысылцы дадатковых войскаў, але кінутыя супроць паўстанцаў 4 рэгулярныя роты і казакі з артылерыі ўсё шчыльней сціскалі кальцо акружэння. Каб уратаваць людзей і даць ім шанец прарвацца на захад, Тапор праз тыдзень мусіў распусціць аддзел, застаўшыся з ад'ютантам, 2 вернымі паплечнікамі і палонным расійскім афіцэрам, чый лёс трэба было неадкладна вырашыць. Гэтая падзея узноўленая ў апавяданні 5 мужчын у леснічоўцы. 6-м з мужчынаў быў я. Ад таго навальнічнага красавіцкага дня лёс адмерыў Звяздоўскаму яшчэ год жыцця. Ён будзе камандаваць кракаўскай паўстанцкай дывізіяй, трапіць у рукі карнікаў і, успамінаючы вусны адной з віленскіх прыгажуняў, скончыць свой 35-гадовы зямны шлях на эшафоце у польскім горадзе Апатаў. Апалёнія Серакоўская. Яе называлі першай прыгажуняю на Літве. Апалёнія паходзіла з роду Далеўскіх, які даў паўстанню 1863 3 кіраўнікоў. Улетку папярэдняга году на выйшла ў Кійданах замуж за капітана расійскага генштабу Зыгмунта Серакоўскага. Шчасце было нядоўгім. Праз колькі месяцаў Зыгмунт, блізкі паплечнік Каліноўскага, ачоліў збройнае змаганне на Ковеншчыне і цяжка паранены трапіў у палон да расійскіх карнікаў. 22-гадовую Апалёнію прывялі да Зыгмунта уначы перад смяротным пакараннем. Юная жанчына ўжо чакала дзіця. 15-хвіліннае спатканне праходзіла пад аховаю 15 салдат і афіцэраў. Апалёнія размаўляла з мужам, укленчыўшы перад яго ложкам. Праз некалькі гадзін вайсковы доктар перадаў ёй Зыгмунтаву цыдулку. «Анелі моя, жыць і быць вольным магу, толькі выдаўшы сяброў. Ніколі не здолеў бы пайсці на гэта. Таму падпісаў сабе смяротны прысуд. Памру чысты і незаплямлены. Буду кахаць сябе, буду лунаць над табой і нашым немаўлём». Пасля мужавай смерці на аўдыенцыі генерал-губернатара Мурав'ёва-вешальніка Апалёнія прасіла не асуджаць яе на выгнанне. Яна спасылалася на кепскае здароўе і цяжарнасць.
На словы удавы Сіракоўскага, што ў глыбіні рассеі на не знойдзе для сябе дзіцяці добрых дактароў, Мураўёў задаволена адказаў: «Тым лепей». Народжаную ў высылцы дачушку Апалонія назвала ў гонар мужа Зыгмунтай. Малая пражыла ўсяго 1 год. Сіракоўская напісала ўспаміны пра той незабыўны час. Яны поўныя горачы і смутку, але і найцікавейшых дэталяў, што дазваляюць аднавіць шматлікія падзеі паўстання, удакладніць партрэты яго герояў. Нельга без хвалявання чытаць, як паўстанцы прыслалі ў Вільню да Апалоніі Сувязнога. Ён папрасіў перадаць яму частку кашулі Зыгмунта, у якой той быў паранены і паланёны. Тканіну падзялілі і разаслалі па змагарскіх аддзелах. Сучаснікі сцвярджалі, што тыя едвабныя, шэрыя ў чорную кратку кавалачкі кашулі натхнялі ваяроў за волю не горш за баявыя сцягі. Апалонія пераканаўча даводзіць, паўстанне ў Літве-Беларусі не было польскім. Яна апісвае, напрыклад, сход, дзе адзін з камандзіраў, паўстанскі начальнік Вільні Владзіслаў Малахоўскі, паламяна выступіў супроць варшаўскай апекі. «Варшава не разумее нашых патрэбаў, павінны самі радзіць сабе пра дабро сваёй зямлі. Польскі камісар мае ўсяго дарадчы голас». Успаміны Апалоніі Сіракоўскай з роду Далеўскіх перакладзеныя на беларускую мову Станіславам Суднікам. Яны друкаваліся ў газеце «Наша слова», а цяпер чакаюць выдання кнігаю. Марыя Ямант. Яна была роднай сястрой паплечніка і аднадумца Кастуся Каліноўскага, Язэпа Яманта. Юнакі пасябравалі ў Пецярбургскім універсітэце. Калі Каліноўскі выправіўся на радзіму рыхтаваць паўстанне, Язэп паехаў следам. Кастусь часта бываў па сваіх нелегальных справах у Вільні, і сям'я Ямантаў прапанавала яму спыняцца ў іхняй кватэры на вуліцы Вялікай, у самым цэнтры былой сталіцы княства. Там і адбылося знаёмства Кастуся і Марыі. Сябры сцвярджалі, гэта было каханне з першага позірку. Пачыналася весна 1861-га. Каліноўскі меў 23 гады, Марыя на 3 меней. Яна была адукаваная дзяўчына, ведала замежныя мовы, глыбока цікавілася гісторыяй і літаратурай. Хутка Кастуся сустракалі ў Ямантаў ужо як самага жаданага госця. Праз год Марыя зрабілася яго нарачоную. Яна прыняла ад каханага заручальны пярсцёнак і проста свяцілася шчасцем, хоць і прадчувала, што наперадзе іх чакаюць нялёгкія выпрабаванні. Надзею на хуткае вяселле перакрэсліў пачатак паўстання. Кватэра Ямантаў ператварылася ў яго сапраўдны штаб з нелегальнай друкарняй. Менавіта там Каліноўскі сустракаўся з камісарам нацыянальнага ўраду ў Варшаве і адстойваў будучую самастойнасць народаў Вялікага княства Літоўскага і перадачу зямлі сялянам. Марыя стварыла ў Вільні падпольны жаночы камітэт салідарнасці. Ён захоўваў і пашыраў нелегальную літаратуру, браў пад апеку паўстанцкія сем'і і саміх вязняў. Яго ўдзельніцы збіралі ахвяраванні, разносілі пошту, усялякімі шляхамі перадавалі ў турэмныя камеры лісты, прадукты, свежую бялізну. Побач з Марыяй заўсёды была сестра Людвіка. Менавіта дзякуючы яе ўспамінам мы найперш ведаем пра пачуцці Марыі Кастуся і пра тое, што Марыя была яго нарачоную. Людвіка, пахаваная на вільнюскіх могілках Росы, там, дзе праз 155 гадоў пасля тых падзеяў знайшлі апошні зямны прыстанак Каліноўскі з Сіракоўскім ды іхнія паплечнікі. Яшчэ адна родная сестра Марыі, Алена, была нявестай Цітуса Далеўскага, найбліжэйшая паплечніка Кастуся Каліноўскага.
Той самай студзеньскай ноччу, калі схапілі Кастуся, паліцыя арыштавала і сям'ю Ямантаў. Кіраўніка паўстання зняволілі ў былым дамініканскім кляштары Марыю ў манастырскіх мурах насупраць. Яе цётка Ядвіга Макрыцкая падкупіла ахову і здолела наладзіць нарачоным ліставанне. У цыдулцы да Любай Каліноўскі пісаў: «Зайздросцю свабодзе вароны, якую бачу з вакна на снезе». Дарэчы, якраз праз цётку Ядвісю удалося перадаць на волю лісты з-пад шыбеніцы. Да нас, як вядома, дайшоў і вершаваны ліст да каханай, напісаны Кастусём незадоўга да смерці. «Марыська Чарнаброва, галубка моя, дзе ж падзелася шчасце, і ясна доля твая». Разам з бацькамі і сястрой Марыю выслалі на 10 гадоў у сібірскі Табольск. Увесь гэты час яна насіла жалобу па каханым. Францішак Багушевіч. Ведаю, шмат каму больш падабаюцца выданні без прадмоваў. Але ёсць у айчыннай літаратуры кніга, якую нельга ўявіць без прадмовы. Вы ўжо здагадаліся. Гаворка пра Багушевічаву дудку беларускую. Бо гэта прадмова-маніфест. Яе аўтар з тых геніяў, што не проста выказваюць душу свайго народу, але і здольныя некалькімі радкамі вызначыць і запраграмаваць яго гістарычны шлях. Пэўна ж памятаеце, шмат было такіх народаў, што страцілі найперш мову сваю, так як той чалавек перад скананнем, которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. У Віленскай гімназіі Францішак сябруе з Ігмунтам Мінейкам, братамі Цітусам і Канстанцінам Далеўскімі. У 1863 годзе яны стануць паўстанцкімі вожакамі. Багушевіч разам з братам Валер'янам таксама будзе сярод тых, хто возьмецца за зброю, каб паказаць свету. Літва-Беларусь не стала перад Расеяй на калені. Змагарам дапамагала вся сям'я Багушевічаў. Сестра Ганна трапіла ў турму, арыштоўвалі бацькоў. Ён ваяваў в аддзеле славутага Людвіка Нарбута. Бальшыня паплечнікаў змагалася яшчэ за Рэч Паспалітую. Багушевіч жа, як і Каліноўскі, уже за Беларусь. Пасля ранення ў сутычцы з царскімі карнікамі Францішку пашчасціла ўратавацца ад астрознай камеры і кайданоў, але за гэта давялося заплаціць 2 дзесяцігоддзямі расстання з айчынай. Ён, выдатны канспіратар, скончыў ва ўкраінскім Нежыне юрыдычны ліцэй, раскрыў шмат злачынстваў на пасадзе следчага і нават атрымаў ордэн святога Станіслава. У 1884 годзе у Віленскім акруговым судзе з'явіўся новы адвакат, што адрозна ад калегаў з кліентамі беларусамі, гэта былі пераважна сяляне, гаварыў на іхняй мове. Жыхары Вільні да навакольных вёсак з любоўю ахрысцілі Багушевіча мужыцкім адвакатам. Пакуль амаль ніхто не ведаў, Францішак не толькі бароніць беларусаў у судах. Ён складаў на іх роднай, забароненай у навучанні друку ў цэрквах і касцёлах мове вершы. Дудка беларуская выйшла ў 1891 у Кракаве. Прадмову да яе зноў цытуюць і ў 21 стагоддзі. Багушевіч не толькі назваў мужыцкую мову беларускай. Ён даў назву будучай краіне і акрэсліў яе этнічныя межы. Ад Вільні да Мазара, ад Вітэбску за малым не да Чарнігава, где Гродна, Мінск, Магілёў, Вільня. Аўтар дудкі выявіў сябе і знаўцам гісторыі. Літва 520 гадоў таму назад ужо была ад Балтыцкага мора ўдоўж да Чорнага, ад Дніпра і Дністра ракі да Нёмну,
ад Каменцу месца аж да Вязьмы у сярэдзіне Велікаросіі, ад Дынабургу і за Крамянчук, а ў сярэдзіне Літвы, як тое зярно ў гарэху, была наша зямліца Беларусь. Сёння можна пачуць, што нацыянальны праект мужыцкага адваката аказаўся не самым плённым з магчымых, але гісторыя не мае умоўнага ладу.